Усім добрый дзень. Урок 4. Правапіс галосных о, а, ы у простых словах. Літары ОА у простых словах пішуцца. Літара О пішацца толькі пад націскам. Напрыклад, сонца, метро, човен, позна, полацк, дуброўна, орша, осла. Не пад націскам О захоўваецца у выклічніках і часціцах. Я лічу, вы, напрыклад, бачылі гэткія часціцы як ого, ого, ой, ой-ой-ой. У першай частцы некаторых іншамоўных тэрмінаў омметр, оталарынголаг, офтайм. Літара А пішацца на месцы О не пад націскам. Калі гэта ў пачатку і ў сярэдзіне агульных і ўласных назоўнікаў, гэта пазіцыйнае чаргаванне, у выніку якога ўзнікае аканне, што перадаецца на пісьме. Дождж, дажджы, моладзь, малады, вокны, акно, позна, пазней, орша, аршанскі. У пачатку і ў сярэдзіне ўласных імён і геаграфічных назваў незалежна ад паходжання алоўнікаў, абломаў, агінскі, асешвілі і гэтак далей. У якасці канчатка зменных слоў Сашенка, Пятрэнка, Васючэнка, Лёзна, Порзава. На канцы іншамоўных слоў пасля галосных трыа, адажа, сальфеджа, рада, імпрэсарая, Антонія, токі і гэтак далей. Але ўвага! Не падпарадковваюцца правілу перадачы аканняў вымаўлення і на пісьме словы са спалучэннямі ро-ло, якія не пад націскам чаргуюцца з рылы. У папярэдняй лекцыі я вас папярэдзіў, што гэта ро-ло-рылы мы яшчэ будзем не раз сустракаць пры вывучэнні нашай тэорыі ў будучыні. Вось больш прыкладаў. Я памятаю, там было толькі кроў крывавы. Вось глядзіце, якія прыклады я вам даў тут. Бровы, брыво, кроў крывавы, якое было ў той лекцыі, гром грымець, дровы дрывотня, крошка крышыць, брод брысці, глотка глытаць, блохі блыхай і іншае. Вось гэтыя прыклады і вось гэты пункт правіла я вам буду рэкамендаваць запомніць, недзе выпісаць, недзе сфотаграфаваць, недзе распечатаць і ўклеіць сабе ў ваш канспект. Таму што гэта правіла на ро-ло-рылы вельмі часта сустракаецца. Зараз нават адкрыю зборнік цэнтралізаванага тэсціравання 2018 года і паглядзім, дзе яны могуць сустракацца. Напрыклад, тут ідзе як е. Вось тут гэта ро-ло-рылы няма, але ў папярэдніх гадах з 12 па 16 точна былі гэткія заданні, калі павінна было ўставіць літару «ы» альбо літару «о» і паглядзець, ці правільна напісанае слова. Шмат абітурыентаў завалілі гэтае заданне, таму што забылі гэты пункт правіла. І таксама словы яблык, яблыня, яблычны, яблыневы вы павінны ведаць. Чаму? Таму што ні яблак, ні яблок, ніяк іншае, толькі яблык, яблыня, яблычны і гэтак далей. Чаму? Таму што гэтыя словы, якія часта могуць сустрэцца як такая вось западня, і вы можаце тут дапусціць памылку. Далей, спалучэнне літар літары ЭА пішуцца ў наступных выпадках. Пад націскам літара Э пішацца пасля шыпячых Р, Д, Т і цвёрдага Ц, чэрап, шэсць, жэмчуг, грэбень, трэсці, рэбры, рэдкі, гэтак далей. У словах з прыстаўным г. Гэта, гэты, гэтак і гэтак далей. У пачатку выклічнікаў эй, эх, эт, у пачатку іншамоўных слоў у адпаведнасці з вымаўленнем эра, эпас, эндшпіль, эму, эўрака, экспорт, эліпс, гэтак далей. Але словы егер, герас, еўнух вы павінны запомніць, як пішуцца. Не пад націскам э захоўваецца. У пачатку выклічнікаў эге, эгэге, эгеге. У словах, утвораных ад слова сэнс і вытворных. У пачатку іншамоўных слоў эвалюцыя, эпоха, экалогія, эканоміка і гэтак далей. Заўвага, літара Э захоўваецца пасля прыставак і ў другой частцы складанага слова. Праэкзаменаваць двухэлементны. У сярэдзіне слоў таксама не пад націскам Э захоўваецца, запазычаных з неславянскіх моў пасля зацвярдзелых Д і Т. Жэтон, шэдэўр, шэрыф, рэформа, цэмент і гэтак далей.
Заўвага, перадача на пісьме гука пасля іншых зычных вызначаецца па слоўніку тунэль, шынель. У прыстаўцы рэ, якая абазначае аднаўленне або паўторнасць дзеяння ці процілеглае дзеянне, рэакцыя, рэанімацыя, рэканструкцыя, рэпрадукцыя. Заўвага, незалежна ад націску пішацца на канцы запазычаных нязменных слоў, у тым ліку уласных імён і геаграфічных назваў, паслязычных акрамя ло і ко, купе, рэзюмэ, кафе, плісе і гэтак далей. Але словы сальта-мартале, філе, камюніке-піке вы павінны запамятаць, як пішуцца, таму што гэтыя словы не часта, але сустракаліся ў тэстах. Заўвага, у сярэдзіне запазычаных слоў пасля губных зычных БПМФ і пасля зычных ЗСН літара пішацца згодна з літаратурным вымаўленнем. Капэла, экземпляр, маянез, сервіс, інтэрнэт, але менеджмент, газета, сервіс. Вось, сервіс, калі быць больш правільным. Яшчэ раз адкрыю зборнік ЦТ-18 года. Вось, напрыклад, А1. Адзначце словы, у якіх на месцы пропуску трэба пісаць літару Рэкорд, канцылярыя, сэрцабіццё, ордар, чарцвець. Вось, вельмі часта сустракаецца, і гэта ў кожным варыянце А1 было на правіла я так лічу, вось зноў у другім варыянце, у варыянце нумар 3 зноў дзе павінна пісаць літару, у чацвёртым таксама ну і давайте апошні пагляджу, 10 таксама І калі паглядзець папярэднія гады, РТ, ДРТ, ЦТ вельмі часта сустракалася. Далей. Літара А пішацца на месцы не пад націскам. Таксама вельмі важны пункт, як і ўся папярэдняя тэорыя ў гэтай лекцыі, таму што у кожным годзе гэта правіла сустракаецца. Літара А пішацца на месцы не пад націскам у спрадвечна-беларускіх словах і запазычаннях са славянскіх моў, у тым ліку і ва ўласных імёнах. Жэрдка, жардзіна, рэчка, рака, шэры, шарэць і гэтак далей. У даўніх запазычаннях з неславянскіх моў, цалкам адаптаваных у беларускай мове. Літаратура, характарыстыка, латарэя, сакрэт, вось гэта латарэя, сакрэт, адрас, рамонт вельмі часта сустракаліся ў тэстах. Але брызент, почерк, канцыляры, цырымоніі, інжынер, рэсор, дрызіна пішуцца вось гэтак. І таксама вось гэта вось брызент, гэты вось почерк, цырымоніі, інжынер. Амаль у кожным годзе, калі не ў кожным годзе яны сустракаліся. Заўвага і вельмі важны пункт. Ненаціскныя фіналі ЛР у запазычных словах перадаюцца як аль-ар. Шніцаль, карцар, лідар, камп'ютар, кратар. Ненаціскныя фіналі ЛР ва ўласных імёнах іншамоўнага паходжання захоўваюцца. Юпітер, Одер, Ландер. Мне будзе зараз вельмі цікава яшчэ раз перагледзець зборнік тэстаў. Зараз одну секунду. ЦТ 2012 года, варыянт 4. А1. Адзначце словы, у якіх на месцы пропуску трэба пісаць літару І вось гэта вось правіла ЛР. Напрыклад, трэці пункт. Майстар. Мы тут павінны пісаць майстар, таму што ЛР у запазычных словах перадаюцца як аль-ар. Открываем ЦТ 2014 года. Глядзім, якія тут былі заданні на гэту тэму. Зноў-такі А1. Адзначце словы, у якіх на месцы пропуску трэба пісаць літару А. Бухгалтар, напрыклад, другі пункт, калі глядзець гэты пункт правіла. Далей, 39 варыянт, гэта будзе год 15, калі я не памыляюся. А1. Адзначце словы, у якіх на месцы пропуску трэба пісаць літару Вось. Вельмі часта сустракаецца. І калі вы гэтае правіла, вось гэта проста, гэта, паверце мне, гэта вельмі проста. Тут раз, два, тры слайды, якія вы можаце вывучыць на зубок і вельмі добра рашаць і получаць свае балы. Чаму? Таму што, яшчэ раз паўтаруся,
што тэсты па гэтай тэме сустракаюцца кожны год. Яшчэ раз уважліва перачытайце кожны пункт правіла, і калі будзе нешта незразумела, запытайцеся ў каментах. Поспехаў вам у выкананні тэстаў, у вывучэнні матэрыяла. Мне будзе вельмі прыемна, калі вы націснеце лайк, калі вы націснеце на кнопку падпісацца і калі вы падпішыцеся з выстаўленнем калакольчыка, каб да вас праходзілі паведамленні пра новыя відэа. Вось. Усім добрага настрою. Мне будзе вельмі прыемна, калі вы, яшчэ раз паўтаруся, паставіце лайк і калі напішыце камент або з нейкім пытаннем, або з нейкай матывацыяй, ці рабіць мне гэты інтэнсіўны курс падрыхтоўкі па беларускай мове далей. З вами быў канал Падрыхтоўка да ЦТ. Усім поспехаў, добрага настрою і ўсім добрага дня.